Инновации, инвестиции, перспективы. У Витебску открылся международный экономичный форум. У ім прымаюць удзел дыпламатычныя і дзелавыя колы з 12 краін свету. Спорт і яго перспектывы. Міністр спорту і турызму Беларусі Александр Шамко прыняў удзел у першым пашыраным пасяджэнні спартыўнай грамадскасці Витебскай вобласці. Вялікі майстра малой сцэны, акцёр беларускага тэатра «Лялька» Олег Рыхтар бенефісам адзначыў 50-гадовы юбілей і чвэрць стагоддзя на сцэне. Такім будзе сённяшні выпуск. У студыі Вольга Шмаргун, гэта навіны Витебскай вобласці. Вітаю вас! Международный экономичный форум «Инновации, инвестиции, перспективы» открылся сегодня у Витебску. Яго пляцоўка собрала прадстаўнікоў дыпламатычных і дзелавых колаў з 12 краін свету. Замежныя госці абмяркоўваюць апошнія тэндэнцыі ў эканоміцы, дзеляцца вопытам стварэння высокатэхналагічнай вытворчасці, наведваюць прадпрыемствы Витебскага рэгіёну. Сярод іх завод міжнароднага холдынгу «Модерн Экспа», які запрацаваў у Витебску і стаў прыкладам эфектыўнага супрацоўніцтва. Інна Кірыенкава раскажа падрабязней. Сёлетні міжнародны эканамічны форум увойдзе ў гісторыю Віцебскай вобласці. Менавіта ў яго рамках адбылося урачыстае адкрыццё буйнейшага прадпрыемства ў рэспубліцы па вытворчасці гандлёвага абсталявання. Яно размясцілася на пляцоўцы СЭЗ Віцебск і з'яўляецца буйнейшым у плане прыцягнення замежных інвестыцый, а гэта больш за 8 мільёнаў долараў. Міжнародны холдинг «Модерн Экспа Груп» – один з лідараў у Еўропе па вытворчасці абсталявання для гандлёвых сетак. Геаграфія паставак больш за 60 краін свету. Кампанія нарошчвае свае вытворчыя магутнасці і стварае новыя прадпрыемствы. Зараз выбар выпаў на Беларусь, якая становіцца ўсё больш прыцягальнай для замежнага інвестора. Я благодарю всем людям, тут местным, и губернатору, и СЭЗу, и нашим местным партнерам с Витязя, которые нам подсказывали и помогали. Тоже нам допомагала амбассадор Польши, нам допомагал, амбассадор Беларуси в Польше нам допомагал. И я думаю, что это наша совместная работа. Адкрыццё такога прадпрыемства падзея для эканомікі рэгіёну. Запушчаны першы пускавы комплекс, створана 200 новых працоўных месцаў. Пачалася адгрузка прадукцыі на экспорт, і гэта толькі пачатак. Модерн Экспа плануе пашыраць свае вытворчыя плошчы. До канца года колькасць працуючых на прадпрыемстве павялічыцца ўдвая, а ў будучым яна складзе да 1000 чалавек. Адметна і тое, што прадукцыя поўнасцю імпартазамяшчальная. Хороший пример партнерства, когда государство действительно создает условия для инвесторов, с пониманием подходит к трудностям инвестиций, но в результате мы получаем работающий завод, экспортную выручку и хорошие перспективы. Гэта добры прыклад для польскіх інвестараў, якія гатовы развіваць свой бізнес у паўночным рэгіёне Беларусі. Рад, что именно такие флагманы появляются, инвестиционные флагманы появляются на Витебщине. И надеюсь, что их успешная история будет хорошим примером для других польских компаний, заинтересованных инвестициями в Беларуси. Деньги, которые вложены инвесторами, они, безусловно, найдут свое отражение в той прибыли, в той заработной плате и в пополнении бюджета Витебской области. Это для нас очень важно. Инвестор, я уверен, не со стороны Украины, не со стороны Польши не будет сожалеть о том, что он принял решение в городе Витебске, на Витебщине, построить современное предприятие. Новае прадпрыемства – добры ўзор узаемадзеяння бізнесу і дзяржавы. У гэтым змаглі ўпэўніцца на свае вочы удзельнікі форуму. На пляцоўках, якія адкрыліся ў лядовым палацы спорту, каля 100 суб'ектаў гаспадарання з усіх абласцей Беларусі прадставілі свае бізнес-праекты. Яны дзяліліся сваімі ідэямі і прапановамі з патэнцыяльнымі інвестарамі, зацікаўленымі працаваць у рэгіёне. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Витебск. Замежныя прадпрымальнікі гатовыя укладваць грошы ў беларускі бізнес. Гэта пацвердзіў 6-й міжнародны інвестыцыйны форум «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы». Акцэнт гэтага года – вытворчыя праекты і энергазберажэнне. Лепшыя прапановы для інвестара вывучыў Артур Смалякоў. Оценить белорусскую якость и экспортный потенциал Витебской области замежные бизнесмены могут тут, на выставе продукции региону. Свои товары представили десятки лепших прадпрыемстваў Прыдзінскага краю, от приватных компаний до промысловых гигантов. Особливая увага потенциальным инвесторам.
Удзел у форуме прымаюць не толькі прадстаўнікі блізкага замежжа, а і дзелавыя людзі з Польшчы, Славакіі, Францыі, Великабрытаніі, Італіі. Праграма насычаная, таму пасля дэфіле па чырвонай дарожцы адразу да справы. Усяго ў Віцебскім лядовым палацы падпісаны 24 пагаднення аб супрацоўніцтве. Реальные проекты, которые могут заработать, это около 30. Вот. Ну, можно, вот, условно говоря, завтра садиться, обсуждать. То есть мы готовы, вот, допустим, к такому диалогу. К идеям, перспективам, там, да, направлениям, ну, это может быть 50, 60 там, и так далее. Но они требуют времени. У цэнтры ўвагі бізнесменаў новыя рэаліі, сумесныя праекты і шляхі вырашэння агульных задач. Інструменты для рэалізацыі планаў бачым на пляцоўках лядовага палаца. Выставачныя павільёны прадпрыемстваў, як вітрыны магазинаў. Цікавыя інвестыцыйныя планы прапануе Новополоцк. Это направление более в сторону химического производства, химического сырья, что даст возможность привлекать к нам дополнительных инвесторов, которые будут брать за основу это химическое сырье и выпускать уже продукцию с высокой добавленной стоимостью, товары народного потребления, также экспорт-ориентированные, ну и для потребностей внутреннего рынка, чтобы сократить импорт. Упершыню асобным блокам свае магчымасці прадставілі інтэграцыйныя структуры аграпрамысловага комплексу рэгіёну. Усе яны зацікаўлены ў прыцягненні прамых замежных інвестыцый. Прывабны фактор для капіталаўкладання – дзяржаўная падтрымка праектаў. Целью нашего участия в форуме, помимо привлечения потенциальных инвесторов, также является продвижение нашей продукции на новые рынки, поиск потенциальных партнеров как в нашей стране, так и за ее пределами. Увеличение объема производства, увеличение выручки, увеличение товарооборота и как конечный результат получения прибыли. Важны вынік форуму – павелічэнне геаграфіі экспарту прадукцыі віцебскіх прадпрыемстваў. У 2016-м пастаўкі пашырылі больш чым на 15 краін. Што да інвестыцый, яны не прыходзяць адразу, але ў вобласці ўжо працуюць прадпрыемствы, якія адкрыліся пасля эканамічных форумаў. Сёлета з сур'ёзнымі планамі ў Віцебск прыехала в'етнамская делегация. Продукт из питания, молоко питания и продукт из дерева, ресурсы, которые ветер есть. Договор между двумя странами. Вот это самое главное, это наша визита. Арганізатары форуму ўпэўнены, сустрэча ў такім фармаце прынясе вынік, а дагаворы з замежнымі партнёрамі прынясуць у інвестыцыйную скарбонку вобласці мільёны долараў. Але галоўнае – наладзіць дзелавыя кантакты. Артур Смалякоў, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Сумесна з эканамічным форумам у Віцебску праходзіць і 14-ы рэспубліканскі экалагічны форум. Яго ўдзельнікі абмяркоўваюць пытанні аховы навакольнага асяроддзя, рацыянальнае выкарыстанне прыродных рэсурсаў, павышэнне экалагічнай культуры насельніцтва. Праблемы экалогіі і эканомікі ўзаемазвязаныя, лічаць эксперты. Прыродныя рэсурсы і іх выкарыстанне – гэта сур'ёзны патэнцыял для эканомікі краіны. Дзелавая частка экафоруму прадугледжвае правядзенне секцыі «Чыстая вада», круглага стала на тэму развіццё зялёнай эканомікі ў Рэспубліцы Беларусь. Асаблівую цікавасць гэтыя тэмы выклікаюць у прадстаўнікоў профільных прадпрыемстваў, якія вырабляюць абсталяванне ў галіне экалогіі або маюць у ім патрэбу. Нас, конечно, в первую очередь интересуют те предприятия, которые занимаются очисткой воды, экологические технологии применяют. Ну и вот уже несколько организаций увидели, во-первых, те, которые могут работать и работают, в принципе, на белорусском рынке. Ну и вот сейчас, приехав из Египта, вот Судана, также одна из тем, которые там обсуждались в Египте и в Судане, это вопросы обращения с отходами, вопросы очистки воды. Вопросы экологии, они приоритетны. И любой продукт, если он учитывает вопросы экологические, конечно, это больше потенциала, большая возможность, что он будет продаваться, и больше вероятность, что он придет на другие рынки и завоюет рынки. Поэтому мы надеемся, что инвесторы, которые сегодня в рамках инвестфорума, они точно так же увидят услуги, которые предоставляют природоохранные организации, службы, и также заинтересуются нашими темами и предложениями. Плануецца, што ўдзельнікі экалагічнага форуму ў Віцебску наведаюць пляцоўку будаўніцтва Віцебскай ГЭС на заходняй Двіне, далучацца да пасадкі дрэў і стварэння ландшафтных кампазіцый. А яшчэ падчас экалагічнага форуму адбудзецца беспрэцэдэнтная акцыя – запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае.
Тэлерадыёкампанія «Віцебск» – генеральны інфармацыйны партнёр эканамічнага форуму. Падрабязней аб яго рабоце нашы карэспандэнты раскажуць у наступных выпусках навін. Дзяржаўная атэстацыя спартыўных школ, падрыхтоўка рэзерву нацыянальных каманд, будаўніцтва і рэканструкцыя спартыўных аб'ектаў у Аршанскім раёне. Гэтыя пытанні былі ўзнятыя на пашыраным пасяджэнні спартыўнай грамадскасці Віцебскай вобласці. У нарадзе прыняў удзел міністр спорту і турызму Беларусі Александр Шамко. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Шмат крытычных стрэл апошнім часам абрынулася на беларускую спартыўную гаспадарку. Прэзідэнт краіны незадаволены станам спраў у спорце высокіх дасягненняў. Айчынныя спартсмены губляюць заваяваныя пазіцыі, хаця ўмовы для трэніровак і спаборніцтваў у Беларусі адпавядаюць сусветным патрабаванням. Міністэрства спорту і турызму пачало шчыльны маніторынг сітуацыі на месцах. Зараз акцэнт робіцца на развіццё і падтрымку алімпійскіх відаў. І тут важную ролю ў падрыхтоўцы рэзерву адводзяць рабоце спецыяльных вучэбна-трэніровачных устаноў. Подготовка спортивного резерва – это тот приоритет, который ставится главой государства, Министерством спорта, правительством, потому что без резерва, естественно, невозможно достичь хороших, высоких результатов. Хутка спартыўным школам на Віцебшчыне іх 49 трэба будзе прайсці дзяржаўную атэстацыю. І пакуль далёка не ўсе патрабаванні, як вядзенне дакументацыі ці правільная арганізацыя трэніровачнага працэсу, прыведзены ў парадак. Асабліва востра стаіць камплектаванне некаторых школ перспектыўнымі атлетамі. Многія спартыўныя установы гадамі не паказваюць выніку. В ряде спортивных школ выявлено нарушение выполнения плана комплектования. Не соблюдается рекомендованное соотношение групп начальной подготовки к учебно-тренировочным группам, превышаются либо не выполняются утвержденные цифры комплектования по группам и контингенту спортсменов учащихся. У ходзе пасяджэння ўдзельнікі закранулі пытанне развіцця спартыўнай сферы ў Аршанскім раёне. Згодна з даручэннямі прэзідэнта, тут трэба стварыць дастойную базу як для заняткаў прафесійных спортсменаў, так і аматараў здаровага ладу жыцця. Прошла встреча с губернатором Николаем Николаевичем Шерстневым, мы обсудили эти вопросы. Сегодня уже имеем четкое понимание, ясность, как эффективно использовать те сооружения, здания, которые есть, что-то достроить. Немножко осталось, так сказать, вложить средств. Но это будет большая привлекательность и для спорта высших достижений, и для туристической составляющей региона. У падобным пашыраным фармаце прадстаўнікі спартыўнай галіны Віцебскай вобласці сабраліся ўпершыню. Гэта стала ініцыятывай міністра спорту. Трэнеры, спецыялісты, спартыўныя функцыянеры ўсіх узроўняў абмяняліся думкамі і напрацоўкамі, каб знайсці аптымальны варыянт работы ў сучасных умовах. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Акцёр беларускага тэатра «Лялька» Олег Рыхтар бенефісам адзначыў 50-гадовы юбілей і чвэрць стагоддзя на сцэне. Уладальнік вышэйшай узнагароды Саюза тэатральных дзеячаў «Крыштальны анёл», заслужаны трубадур з брэменскіх музыкаў і самы музычны акцёр віцебскай трупы лялечнікаў. Гледачы ідуць на Рыхтара, таму што ў яго руках лялькі ажываюць. Пра вялікага майстра малой сцэны наступны матэрыял нашай праграмы. Музыка, жарты, ігрыстыя ў бакалах у ляльцы свята. Вядучы майстар сцэны Олег Рыхтар адзначае юбілей, жыццёвы і творчы. Святочны настрой гасцям ствараюць калегі па тэатры. Яны сапраўдная сям'я, у якую Рыхтар прыйшоў 25 гадоў таму па запрашэнню мастацкага кіраўніка лялечнікаў Віктара Клімчука. Цяпер ён самы шчыры прыхільнік талента акцёра. Мне здаецца, што яго талент падобны на талент Андрэя Миронова. Ён яскравы, ён пеністы, ён такі, знаеце, святочны. Заўсёды чалавек свята. З ім вельмі цікава працаваць. У 80-е Олег Рыхтар прыехаў у сталіцу з маленькай браслаўскай вёскі, каб паступіць у Мінскі інстытут культуры. Артыстам яго называлі яшчэ ў школе. Марыў пра вялікую драматычную сцэну. Трапіў на камерную, але надзвычай шырокую для самавыяўлення. Тут іграеш адразу дзве ролі – за сябе і за ляльку. Это как ребенок, только очень быстро. Родился, а тут за месяц нужно родить, попасть, главное, в маску куклы, роль найти, зерно роли, в маску попасть, еще научиться водить. Ну, это и за месяц. Это ужасный, адский, тяжелый труд. Сярод мноства вобразаў знакавымі для Рыхтара сталі ролі Геўрасія Вылівахі са спектакля «Ладдзя роспачы» па Караткевічу, Аладзіна ў аднайменнай пастаноўцы, Дзеда Мароза на дзіцячых ранішніках, а яго трубадура з брэменскіх музыкаў бачылі ўжо 3 пакаленні гледачоў. Нават у 50 ён улюбляе ў сябе не толькі прынцэсу, а і юных глядачак. После этого спектакля я много с Олегом играла. Это не моя единственная принцесса. Это удобный партнер, это внимательный партнер. Это партнер, который идет на любые эксперименты. Он тебе помогает.
Рыхтар – актер музычны, валодае гітарай і баянам і часта выходзіць з інструментам на сцэну. Да мноства прызоў за лепшыя ролі сёлета далучылася і галоўная ўзнагарода лялечнікаў – «Крыштальны анёл». Пад дахам лялькі іх ужо 3. Дарэчы, свайго Олег Рыхтар гатовы раздзяліць паміж усімі, з кім чвэрць стагоддзя выходзіць на адну сцэну, каб ператварыць яе ў бясконцы свет дабрыні і сумлення. Ольга Шмаргун, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца пераменная воблачнасць, без ападкаў. Ноччу і раніцай на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер усходні 4-9 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу 0-5, днём ад 10 до 15 градусаў цяпла. У Віцебску без ападкаў, тэмпература паветра ўначы -2, -4, днём 10-12 градусаў вышэй за 0.